Уладзімір Чарнышоў асабіста прысутнічаў на адкрыцці выставы і расказваў пра некаторыя свае работы. Асноўная ўвага на экспазіцыі аддадзена тэатральным і кінематаграфічным творам мастака. Паказаны эскізы, накіды і дэкарацыйнае афармленне будучых спектакляў і фільмаў. Таксама тут Уладзімір Фёдарович выступае не толькі як майстар сцэны, але і як партрэтыст. Паказаны партрэты выдатных тэатральных дзеячаў Беларусі. Гэта выстава стала асаблівай для творцы. Апошні раз ён экспанировался у стенах Национального мастацкого музея у 70-х годах. Ощущение пройденного этапа и осмысления того, что мы делали. Ну, это, я считаю, положительно, что, так сказать, авторы дают оценку своим работам более, как говорится, компетентно, более продуманно и более ответственно. Вялікая частка жыцця творцы была непасрэдна звязана з кіно. Па размеркаванні Уладзімір Чарнышоў быў накіраваны ў Мінск на кінастудыю «Беларусьфільм». Пасля працаваў галоўным мастаком у Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Максіма Горкага. За гэты час аформіў 13 спектакляў. В силу своей профессии я много беру интервью очень талантливых, очень интересных, замечательных людей. И со многими из ними поддерживаю хорошие дружеские отношения. Но вот Владимир Федорович – это один из немногих людей, с которыми не только поддерживаю отношения, я с ним дружу. И не только потому, что он прекрасный художник телевидения, кино, театра, а потому что это замечательный человек. Наведаць персанальную выставу Уладзіміра Чарнышова ў Нацыянальным мастацкім музеі можна да 24 жніўня.